Ты мислив? Чуєш? Ваўкі? Хаця не, дзікія сабакі. Так, яны больш небяспечныя, чым ваўкі. Сабакі небяспечней за ваўкоў? Не перабольшвай. Кажу як ёсць, а ведаеце чаму? Не, але адчуваю, што зараз даведаюся. Бо ваўкі палююць, каб наталіць голад, а дзікія сабакі забіваюць для забавы. Зусім як людзі. Так, многому яны ад нас навучыліся. Дык чаму ж не жорсткасці? Я збіраюся на паляванне. Дзе ты знайшоў нельгарцаў, якіх забіў грыфон? А, зразумеў. Ты вязьмар. Забойца пачвар. Гэта пра вас у вёсцы гавораць. Так. Я вам пакажу дарогу, вядома. Але сабак трэба перабіць, пакуль яны ні на кого не напалі. Дапаможаце? Калі не шкада тупіць аб іх срэбныя мячы, значыць. Чаму бы не? Грыфон не ўцячэ. А вось сабакі могуць, так што ідзіце асцярожней.